мінску у дворыку беларускага дзяржаўнага універсітэту вядуць вечны дыспут два мысляры, адлітыя ў бронзе. Сымон Будны і Васіль Цяпінскі. Выдавец Васіль Цяпінскі жыў з 1540 па 1603 год. Нарадзіўся ў маёнтку Цяпіна, цяпер Чашніцкі раён, дзе вучыўся невядома, затое вядома, як сцвярджаюць энцыклапеды, што ў 1570-е на свае сродкі арганізаваў друкарню ў родавым маёнтку з мэтай выдаваць кнігі на старабеларускай мове, напрыклад, Евангелле, прычым перакладам займаўся сам. Меў добрую бібліятэку, раскоша для 16 стагоддзя, лічыў, што рэлігія мусіць слугаваць мэтам асветы, абураўся станам нацыянальнай культуры і тлумачыў цяжкасці ў краіне татальным апалячваннем. Як выдавец, Васіль Цяпінскі застаецца ў ценю свайго папярэдніка Францыска Скарыны. Калі сын купца Скарына клапаціўся пра папулярнасць тавару, буйны шрыфт, карцінкі, зразумелыя самому шырокаму колу пакупнікоў прадмовы, то Цяпінскі падышоў да справы як філолаг, арыентуючыся на знаўцаў. Аналізаваў тэкст, даваў шматлікія тлумачэнні і спасылкі, карацей, быў снобам ад навукі. Да таго ж Цяпінскі падтрымліваў рэфармацыю. Менавіта дзякуючы ёй у Еўропе з'явіліся пераклады Біблі на нацыянальныя мовы. У той час, як у Беларусі, рэфармацыя лічылася з'явай небяспечнай, нават еретычнай. Пры ўсёй скупасці звестак пра Цяпінскага з цягам часу высветлілася. Нават яны шмат у чым няправільныя. Узяць знакаміты партрэт у берэце. Сумніўна, што на ім менавіта Васіль Цяпінскі. Партрэт гэты стаў вядомы дзякуючы Вацлаву Ластоўскаму, беларускаму адраджэнцу 20-га стагоддзя. Ластоўскі быў шукальнікам нацыянальных скарбаў, а калі іх не хапала, ствараў сам. Напрыклад, гісторыю пра полацкія лабірынты. Што да партрэта Цяпінскага, пра яго Ластоўскі даведаўся з публікацыі 1919 года ў адной мінскай газеце. Аўтар публікацыі меў толькі копію малюнка, а вось арыгінал, дрэварыт, гравюра на драўлянай дошцы ўжо не існаваў. Блытаніны дадае тое, што Цяпінскі жыў у двух асобніках. Аказваецца, у братоў Мікалая і Мацея было па сыне, і кожнага звалі Васіль. Больш за тое, тыя Васілі між сабой варагавалі. У актавай кнізе Менска-Гродска суда захавалася скарга сыноў аднаго з Васілёў. Яны абвінавачвалі стрыечных братоў, што тыя нібыта забілі іх бацьку. Ехалі з імі судзіцца, іх па дарозе перастрэлі і саміх пабілі. Забіты родзічамі Васіль быў з маладзечыншчыны. Па меркаванні многіх, ён і з'яўляецца тым самым выдаўцом. Блытаніна ўзнікае і ў справах шлюбных. Паўсюль значыцца, што Цяпінскі быў мужам князёўны Соф'і Жыжэмскай. Але Васіль Мацеевіч ці Васіль Мікалаевіч? Адно зразумела, менавіта выдавец беларускай біблії быў жанаты з пляменніцай Яўстафія Валовіча, заступніка рэфармацыі і магната выдаўца. І пазнаёміўся Васіль з нявестай, працуючы ў свайго мецэната Валовіча. Наступнае пытанне. Дзе друкавалася біблія? Пашырныя звесткі мы ўжо прыводзілі ў родавым маёнтку Цяпіна. Аднак гісторык Іхар Клімаў піша, не вытрымлівае ніякай крытыкі меркаванне пра друк Евангелля ў маёнтку Цяпіна ці ў яго ваколіцах. Гэтая мясцовасць была арэнай вайсковых дзеянняў падчас Полацкай вайны, а на працягу 1570-х гадоў межавала з тэрыторыяй, захопленай маскавітамі. Цяжка ўявіць, што ў гэты час нехта мог распачаць пратэстанцкі друк у аддаленай вёсцы, якая да таго ж знаходзілася ў небяспечнай блізкасці да маскоўскіх уладанняў. Вядома, што Васіль Цяпінскі служыў у коннай роце аршанскага староста Філона Кміты Чарнабыльска. Больш за тое, суворы староста лічыў Цяпінскага сваім сябруком і дурачаў яму выступаць ад свайго імя ў судзе. На карысць таго, што гаворка ідзе менавіта пра Цяпінскага выдаўца, ускосна сведчыць сяброўства паміж Кмітам Чарнабыльскім і тым жа мецэнатам Валовічам. Вайна, у якой удзельнічаў Васіль Цяпінскі, ішла паміж Масковіяй і Лівонскай канфедэрацыяй за выхад да Балтыйскага мора.
Па традыцыі беларускія землі паліваліся крывёю, грады руйнаваліся. Зімой 1568 года Цяпінскі ўдзельнічаў у знакамітай бітве на Уле. Пісар Кміты Чарнабыльска старанна занатаваў: «Таварыш Васілій Цяпін на 6 коней, на нем панцыр, шышак, шабля, харкабуз, кончар, сікірка, пад ним дрыхкант сів». А яшчэ ў жыцці выдаўца былі войны маёмасныя. Васілю Цяпінскаму заклаў свой маёнтак свіраны староста Мікалай Осцік. Па смерці Осціка яго брат Юры ўчыніў наезд на свіраны і сілай адабраў маёнтак. Суд штаразу пацвярджаў права Васіля на валоданне, аднак Юры не пускаў таго нават на парог, а кампенсацыю так і не выплаціў. Улады прысылалі ў свіраны разам з Цяпінскім упаўнаважанага, але Осціка баім учыніў асабістую абразу. Да нас дайшоў не самы прыемны партрэт нашчадка ў Цяпінска. Тым не менш, у прадмове да беларускага Евангелля той выказваў мудрыя ідэі пра выхаванне. Заклікаў адкрываць школы, у якіх навучалі б не па-польску ці на латыні, а на беларускай мове. Каб дзеткі смыслы сваі неяка гатавалі, гастрылі і ў веры прыцвічалі. Якім быў Васіль? Ён паўстае чалавекам больш суровым, больш фанатычным, чым гуманіст Скарына. «Народу майму раблю паслугу з убогае сваёй маёмасці, на якой і пры якой жыву маёнтку. Хоць ён ужо і не надта вялікі з-за выдаткаў і асабліва на здабыванне ў розных і няблізкіх месцах старадаўніх кніг. Акрамя таго, яшчэ ў мінулыя гады перадольваў я цяжкія дарогі з-за друку і спадарожных яму патрэб. І амаль усё, пачынаючы зноў, ува многім і дагэтуль так працягваецца. Бо я не італьянец, не немец, не доктар, або які-небудзь чалавек за сяродку паноў». Цяпінскі любіў свой народ. Зацны, слаўны, востры, дасціпны. Выкрываў пыхлівых багацеяў, на публічных выступах даказваў, што брацца за меч баронячы радзіму па-хрысціянску. Пры гэтым заклікаў, каб ніякае варожасці не мелі да тых, хто нас шчыпаннем, паленнем пераследуе. Што да мовы, пісаў Цяпінскі па-беларуску, з абумоўленымі часам паланізмамі і словамі з царкоўнаславянскай. Сімвалічна, што Цяпінскі выкарыстоўваў працы частку літар друкарні Скрыны.